вітром листє гуде і п'яє, серце шепча, як спіючи колос. Гета гори покрытые мхом, это реки, что полнятся пеной, это берег с горячим песком, это солнце с зорочной зменой. Боже мой, это ты, я тебе по житті зустракаю, коли кветки збираю в тиші, і в дорозі когось вітаю, Боже мой. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами і з Духом Твоїм. Я збавлення моєго народа, з якого б утиску не покликали мене, я почую їх і буду їм Паном навіки. Збираємося у 25-ту звичайну неділю на недільній Евхаристії. Щиро вас усіх сердечно вітаємо. Захочемо до супольного тривання на Евхаристії, щоб почути Боже Слово, скероване сьогодні до нас, щоб прийняти Єсуса у Святої Комунії, випрошаючи потрібне для нас, наших родних, близьких, Божих ласкав на гети ново розпочати тиждень. Нехай кожен з вас Богу представить свої просьби, молитви, з якими приходите до Божого алтаря. Я гэтую найсвятейшую ахвяру складаю інтенції, благаю з Бога ласку, здоров'я, Божим благословлення, опеки Матері Божої для Тереси Андрушкевич, випрошаючи для її потрібних Божих ласкав, так само для її родних і близьких. Как Богу была мила наша офяра, станем у правде перед Им, как с чистым сердцем могли скласть эту найсвятейшую ахвяру. Споведающую Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что згрішив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, да Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутний, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи
Молимся. Боже, Ty usie nakazy świętego zakonu zasnawał na любові до Ciebie i bliźnich. Daj nam siły zawsiody wykonywać Twoją wolę, kab my mogli dosięgnąć życia wiecznego. Praz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i wладарить у jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wieki wieczny ja. Amen. Читання книги мудрості. Бязбожники казали самі по собі: «Зробім пастку на справедліга, бо він безкорисний для нас і противиться нашим учинкам, докарає нас у грехах супроть закону, винуватить нас у грехах супроть нашого виковання. Побачим, ті правдиве слово Ягоне, і провірим, що буде присконі Ягоним. Бо коли справедливий, гэта Син Божий, то Бог оборонить Його і вирве з Його рук противників. Проверим Його з нявакою мухою, каб познать Його лагодність і випробувати Його терпливість, а судим Його на ганебную смерть, бо, як Ян каже, поклопотиться об им. Это Слово Божие. Підтримліває Пан моє життя, підтримліває Пан моє життя. Уратуй мене, Боже, своїм ім'ям і суди мене своєю моцей. Боже, почуй мою молитву, вислухай слови моїх вуснов. Підтримліває Пан моє життя, бо супроть мене повстали чужинці, шукають могутные моего життя. Яни не мають Бога перед собою. Підтримліває Пан моє життя. Вось Бог допомагає мені, Пан підтримлює моє життя. Я доброохотно принесу Тобі ахвяру, подякую Твоему имени, Пане, бо яно доброе. Підтримліває Пан моє життя. Читание послания святого апостола Якуба. Умилованные, где зайздрость и сварливость, там безладие и всякая лихая справа, а мудрость, якая приходит звыш, найперш чистая, потом миролюбная, лагодная, покорливая, полной милосердности и добрых плодов, бессторонняя, некриводушная, а плод справедливости сеять успокоит те, кто чинит спокой. Откуль у вас вольные знемагання? Не інакш, як спрагнення ваших, які змагаються у частках тіла ваших. Прагнете, а не маете, забиваете и заздростите, и не можете отрымать, змагаетеся и воюете. Не маете з того, что вы не просите, просите и не отрымливаете тому, что дренно просите, каб растратить на свои прагнения. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бог покликав нас праз Євангеліє для досягнення хвали нашого Пана Єсуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie. U той czas Jezus i Jego uczniowie wyszli i przechodzili przez Galileję. I Jezus nie chciał, aby niekto wiedział, bo uczył swoich uczniów i kazał im, że Syn Człowieczy oddany będzie u ruki ludzi i zabiją Jego, i zabity воскресне przez 3 dni. Ale jany nie rozumieli tych słów, a spytać u Jego bali się. Przyszedł on u Kafarnaum i kiedy był u domie, spytał się ich, про co po drodze wy rozważali. Jany małczali, bo po drodze rozważali pomiędzy sobą, kto больszy. Siewszy, on poklikał 12 i сказał im, kiedy kto chce być pierwszym, niechaj będzie z usich aposznim i usich sługoju. Potem wziął dziecię, postawił śród ich i obniawszy jego, сказał im, kto przyjmuje jednego z takich dzieci u moje imię, to i mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, to nie mnie przyjmuje, ale tego, kto posłał mnie. Это słowa Pana. Про что вы разважали по дороге? Słowa Jezusa z dzisiejszego Ewangelia nagадали, поважane mnie, amal identyczne pytanie, jakie u was Krosle zadał 2 uczniom po drodze u Emaus. Що єднає ті оповіді, окремя подобних питань, які задає Єсус? Несумненно, то, що у обидвох випадках учні кудись йдуть, і вони знаходяться у дорозі. Поважані у Христі, брати і сестри, z czasów rannego chrześcijaństwa uczni Jezusa Chrysta nazywali przychylnikami szlachu. Takim czynem chrześcijaństwo jest szlachem. Co to oznacza? U pierwszą czergu to, że wiara potrzebuje rozwiązania, obrania konkretnego życiowego kierunku, świadomego naśladowania Jezusa Chrysta. Innymi słowami, wiara potrzebuje osobistej zустрічі z Jezusem, naszym Panem i nastawnnikiem. Ale szlach, droga, to tak samo proces wzrastania. My idziemy po drodze z Jezusem, kiedy w oczyma wiery zauważajem Jego w swoim życiu, kiedy rozpoznajem Jego bliską присутność, jak uczni z Ewangelia powodle Marka. My idziemy z Nim po drodze tak samo wtedy, kiedy zdaje że Jego nie ma poboć z nami, kiedy my stracimy Jego ze swojego pola wzroku, idący po omacku i u smutku, jak dwoje uczniów, co skierowali się u wiosku Emaus. Jezus poważano suprowadzaje nas na każdym kroku i przy tym żadaje, aby my nie stajali na miejscu, a niespinno nabliżali się do końcowej chwalebnej mety, jaką jest świętość, jaką jest tak samo życie wieczne u niebie. Poważane, zauważmy, jakże ciężko wyruszyć u drogę, особливо nam, współczesnym ludziom. Po sobie tak nieraz baczę, że kiedyś хочется wyjść, przejść się, to zawsze jakieś jest oправдanie, nie mają czasu, leń, prawda? Bo kiedy
треба вийти, то треба вийти і йти. То значить, треба прикласти намагання. Nie, my przyzwyczaili się, współczesne ludzie przyzwyczaili się do komfortu, prawda? Lepiej sieść u maszynu, gdzieś tam odjechać, przyjechać, prawda? Bo nam zawsze nie chapaje czasu. Bo my chcemy żyć u sfery komfortu. Ale dzisiejsze Ewangelie, dzisiejsze Słowo Boże nam kieruje to, że wiara wymaga od nas, kab my jednak wyszli w tę drogę naszego chrześcijańskiego życia, kab kroczyli razem z Jezusem, kab my nie stajali na miejscu, a niespinnie nabliżali się do świętości naszego chrześcijańskiego życia, do końcowej chwalebnej mety, jakim jest władarstwo Boże. Bo wiara nie łatwa żyć u wiery. I poważane, trzeba przyklaść wielkie namaganie, jak prawda wzrastać, być świadomym naszej katolickiej wiery, naszego świadczenia, jak nie tylko uczuć, poczuć Boże Słowo, ale tym Bożym Słowem tak samo żyć. Jak wśród nas nie były te rozmowy, jak się nie czuję, te rozmowy włócznią, te rozważanie pomiędzy sobą, kto główny. Ale byli świadomi tego Bożego Słowa, jakie uczy nas dobryni, lubowi, powagi jeden do jednego. Poważane włóczni przychodzą u Kafarnaum. Після довгого періоду евангелізації вони вертаються у город, з якого вийшли. Менавіта тоді, одразу після чергового предказання муки, Єсус подловив їх на спречці про першинство. Іншими словами, про владу і пошану. Атрымліваецца, што па дарозе яны так і не пазналі ніякай навукі, не пазналі гэтай праўды Божага Слова. Верагодна, кожны хрысціянін можа адчуваць штосьці падобнае, гэта значыць час ад часу усведамляць сваю нясталасць, пыху і ганарлівасць, а таксама тое, колькі Божых дароў ён не выкарыстаў, колькі ласкаў Божых змарнаваў у жыцці. Часам і ў нас, веруючых і практыкуючых, здараецца балючы рэгрэс у адносінах з Богам. У такія паважаныя моманты варта замаўчаць, як гэта ўчынілі вучні. І не толькі з-за сораму. Варта перастаць круціцца вакол сябе і свайго эгаізму, свайго граху, як мага хутчэй суцішыць голас свайго эгаізму і скарыстацца сакраменту пакаяння, міласердзя. Тады можна зноў, паважаныя, пачуць голас Бога, які кліча нас да сябе і цярпліва нас вучыць, і цярпліва нас навучае. Это параўнанне Езуса з дзіцём. Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім: «Хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, мяне прымае». Павінны, паважаныя, старацца не толькі чуць гэтае Божае Слова, але так сама гэтым словам жыць, рэалізоўваючы яго ў сваім уласным жыцці штодзённым, каб быць гэтым праўдзівым вучням у сённяшнім часе, каб не баяцца выйсці ў гэту дарогу веры, каб узрастаць у святасці, узрастаць у пабожнасці, каб не толькі з практыкі прыходзіць, праўда, з традыцыі прыходзіць на нядзельную Еўхарысту, але
так само у свядомасці, што мы прыходзім да Бога, каб пачуць Яго слова, каб гэтым словам Божым у нашым штодзённым жыць, у нашым штодзённым жыцці жыць. Гэтага просім добрага Бога, каб нам дапамагаў распазнаваць Яго ў сваім жыцці, крочыць, не стаяць на месцы, але ўзрастаць у святасці. Няхай нам у гэтым дапамагае Найсвяцейшая Марыя Панна. Амен. Вызнаем нашу веру, веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і неабачнага, у адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бог ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, праз якое ўсё сталася. І Он дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. Неба сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі касцёл. Чакаем Яго жыцця вечнага ў прышлым свеце. Да нашага нябеснага Айца праз пасрэдніцтва Яго умілаванага Сына узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб Яго аўтарытэт быў моцнаю падтрымкаю для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды Бога, каб яны знайшлі яе ў Божым Слове, у Езусе Хрысце. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Езусе Хрысце, які благаславіў іх сужэнства. Цябе просім. Молімся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад радзімай, не забываліся пра свае рэлігійныя хрысціянскія абавязкі. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святой мшы аб ласку здароўя, патрэбных ласк Божых, Божага благаслаўенства, апекі Маці Божай для Тэрэсы Андрушкевіч, таксама для яе родных і блізкіх. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб наша вера ўсё больш умацоўвалася і прыносіла трывалы і багаты духоўны плён. Цябе просім. Пачуй, Пане, нашыя малітвы, дапамажы нам выконваць Тваю волю у штодзённым нашым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Daj, dobry Boże, zaruj słońca baczyć, Twojою łaskoj zachowaj od grzechu, kto wzdychaje, moje serce
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары Своего люду, и ученика по наисвятейшем сакраменте мы отримали ласки, яких сыновним довером прагнем, праз Христа Пана нашего. Pan z wami, I z duchem Twoim ugoru sercem, uznosimy ich do Pana. podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna geta i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ojcze, Усемагутны Вечны Божа. У Табе мы жывём, рухаемся і існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця, бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таемніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог Усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, яки иди у имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святосці. Таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение, каем Твоего прыща. Успоминаючи смерть з мертвых повстання Твоего Сына,
Ахвяруем Тебе, Panie, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Panie, про Костел Твой, розсіяний по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з цього світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святим Юзефом і облюбенцем, со святими апостолами, усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, как з ими і ми хвалили і прославляли Тебе, праз Сина Твоего, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоею волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Супокой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не вартий, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, вучив ти колькі раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти у воскрес на третій день, каб очинить нам небо. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими. Мой голос почуй, от згуби ратуй, і надію пошли. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими. Мой голос почуй, от згуби ратуй, і надію пошли. Молимся. Боже наш Ойче, завсёды падтрымлівай Твоёю дапамогаю тых, каго узмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таемніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Христа Пана нашага. Амен. Слухаем парафіяльныя аб'явы, перажываем сёння 25-ю звычайную нядзелю. На гэтым тыдні ў літургіі ўспамінаем у панядзелак успамін святога айца Піу, прэзбітэра. У пятніцу успамін святога Вінцэнта де Поля, прэзбітэра. У суботу успамін святога Вацлава мучаніка. У сераду 25-й дзень месяца, дзень жыцця, на святую імшу ў 19 гадзін запрашаем усіх, хто прыняў духоўнае ўсынаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана ў інтэнцыі аб павазе да ненароджанага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна адарацыі Найсвяцейшага сакрамента з 23:00 да поўначы. Кожную пятніцу ў 17 гадзін катэхеза для моладзі, сардэчна моладзь запрашаем.
Кожную суботу у 15 гадзін запрашаем на сустрэчу міністрантаў, таксама ўсіх хлопцаў, якія жадаюць служыць пры алтары. У пятніцу, суботу і нядзелю у нашай парафіі эўхарыстычныя дні, 40-гадзіннае набажэнства. Святыя імшы ў пятніцу і суботу, так як кожны дзень у 9 і 19 гадзін. Падчас святых імшаў таксама будзе спецыяльнае казанне аб эўхарыстыі, разважанне. Паміж імшою 9 і 19 гадзін на працягу ўсяго дня будзе адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. У пятніцу таксама у суботу. Адарацыя працягнецца таксама усю ноч з суботы на нядзелю. А ў наступную нядзелю, 29 верасня, урачыстасць святога Міхала Арханёла, галоўнага апекуна нашага касцёла і нашай парафіі. У 11:30 супольны ружанец для ружанцовага кола Міхала Арханёла, а пасля святой імшы ў 12 гадзін эўхарыстычная працэсія. Усе іншыя імшы, так як звычайны распарадак, як кожную нядзелю. Таксама на працягу ўсяго дня і на працягу нядзелі будзе адарацыя Найсвяцейшага сакраменту паміж святымі імшамі. Запрашаем усіх, каб знайсці час, каб быць разам з Езусам Христом, схаваным на Свяцейшым сакраменце, прыйсці і на адарацыю, і таксама на святую імшу, і ў пятніцу, і ў суботу, вядома, і ў нядзелю ва ўрачыстасць, каб таксама яшчэ раз усвядоміць сабе, чым з'яўляецца Эўхарыстыя, якім вялікім дарам камунія святая, Найсвяцейшы сакрамент у жыцці нашым хрысціянскім. Таксама, так як гэта рабілі апошні час падчас адарацыі, так і цяпер у канцылярыі запісваем на пэўныя гадзіны адарацыі, каб быць упэўненым, што на працягу ўсяго часу адарацыі хтосьці будзе з панам Езусам, як мінімум 2 чалавекі. Таму таксама заахвочваем, каб запланаваць сабе гэты час, 1 гадзіну, калі дакладна я прыйду і буду на адарацыі. Ці пятніцу, ці ў суботу, ці можа ноччу з суботы на нядзелю, каб менавіта быць адказным за гэты час, за гэтую гадзіну. Але, вядома, таксама можна прыйсці ў любы момант і пабыць разам з Езусам Христом на адарацыі. Дзякуем таксама за ахвяраванне на рамонт нашага касцёла і ўтрыманне парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Ян Кашчыц, 71 год, Станіслав Байдан, 70 год, Евгенія Ляхно, 94 гады, Ірына Кетры, 61 год, Павел Курцевич, 45 гадоў і Леакадзія Бубін, 69 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Дай верым новараспачаты тыдзень Маці Божай Яснагурскай, памолімся за ўсю нашу парафію, асабліва Божым благаслаўленні, дарах Духа Святога для дзяцей і моладзі ў новым навучальным і катэхетычным годзе. Тваёй абароне аддаемся, Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас даручай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Марыя Пані Яснагурская, Марыя Пані Яснагурская, Молися за нас. Марыя Пані Яснагурская. Молися за нас. Дзякуй усім за супольную малітву падчас гэтай святой імшы. Жадаем усім добрага адпачынку сёння нядзельнага і таксама благаслаўлёнага тыдня працы, спаўнення нашых абавязкаў. Цяпер прымем Божае благаслаўленне, а пасля благаслаўлення яшчэ будзе навенна малітва да святога Міхала Арханёла. Pan z wami, I z duchem Twoim. niechaj błogosławić was Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrysta. Дякуємо Пану Богу. Святий Михайле Арханьоле,
стримає Бог їх. Михаель, хто ж як Бог, так гучить заклик твой. Отгони духов злих, хай стримає Бог їх. За наступстваў першароднага граху мы маем слабую волю. Многія з нас становяцца ахвярамі ўласнай слабасці. Святы Арханёле, Михале, пераможца Арханёле, дапамажы нам будаваць Божае валадарства ў штодзённым жыцці. Святы Арханёле, Михале, вядзі за сабою дзяцей, няхай з ранняга маленства яны вучацца ад маленькага Езуса пабожнасці і паслухмянасці, каб разам будаваць Божае валадарства, каб разам будаваць Божае валадарства. Святы Арханёле, Михале, прыцягні да сябе працоўную моладзь, няхай яна мужна адбівае атакі супраць веры і уласнаю пазіцыю схіляе сваё найбліжэйшае асяроддзе шанаваць рэлігійнае перакананне, каб разам будаваць Божае валадарства. Святы Арханёле, Михале, натхні душы дзяўчатаў, няхай сваёю простасцю і цнатлівасцю яны унаследуюць цноты Найсвяцейшай Панны Марыі, каб разам будаваць Божае валадарства. Святы Арханёле, Михале, дапамажы маладым навучэнцам, каб яны, здабываючы веды, не страцілі з поля зроку першапрычыну сусвету, каб разам будаваць Божае валадарства. Святы Арханёле, Михале, падтрымлівай мужчынаў, бацькоў, каб яны кожны дзень распачыналі і заканчвалі просьбаю да боскага цесляра аб благаслаўленні для сваёй працы і сваёй сям'і, каб разам будаваць Божае валадарства. Святы Арханёле, Михале, уплывай на матуляў, каб яны не толькі адчувалі абавязак перадаваць жыццё, але таксама па-божаму выхоўвалі дзяцей, вучылі іх заўсёды быць вернымі Богу і ніколі не аддаляліся ад Яго, каб разам будаваць Божае валадарства. Святы Арханёле, Михале, падбадзёр усіх, хто пакліканы да выключнага служэння Богу ў святарстве, у кансакраваным і ў свецкім жыцці, каб яны імкнуліся да асабістай святасці і ахвярна прысвячалі сябе бліжнім, каб разам будаваць Божае валадарства. Святы Арханёле, Михале, асаблівым чынам падтрымлівай выхаваўцаў і душпастараў, місіянераў, якія распаўсюджваюць у далёкіх краінах добрую навіну, кансакраваных асобаў, што нясуць служэнне любові там, дзе пакутуюць людзі, у шпіталях, у кляштарах, здзяйсняючы суровае пакаянне за грахі чалавецтва. Усе мы хочам быць у тваёй пераможнай свіце, Арханёле, Михале, але нас атакуюць цяжкасці, удольвасці, спакусы, ілюзіі, якія злы дух памнажае вакол нас і якімі імкнецца аддаліць нас ад Бога. Аднак мы захоўваем глыбокую пашану да Божых законаў і прысвечваем сваё жыццё служэнню дзеля добра. Святы Михале, будь нашою сілаю, барані нас у змаганні, няхай тваё імя баявы заклік, хто ж як Бог, і твая магутная апека вядуць нас да перамогі і перад тронам усемагутнага Пана, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Арханёле, Михале, ты пануеш у бляску неба мужных герояў ад пастак сатаны абараняй. Тым, хто
падає і знов подимається у неспинним життєвим змаганні, допомагай, ускладуючи усі справи на шалі Божої справедливості, за нас заступайся. Святий Архангеле Михайле, борони нас у змаганні, щоб ми оцелели на опошнім суді. Патроне повсюдного костела, приведи нас до обличчя милосердного Яйця у святині вічної хвали. Амин. Святий Архангеле Михайле, молися за нас. О, прославляйте Його всі народи, спашеної пісні Йому співайте, бо Його ласка завсюди з нами, а Його милость на віки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, прославляйте Його всі народи, спашеної пісні Йому співайте, бо Його ласка завсюди з нами, а Його милость на віки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament